На телеканале «Беларусь-3» навіны культуры. Мае ўсім вітанні. Сёння, 28 студзеня, гэтым разам мы распавядзем, якім паказам завершыць першы зімовы месяц тэатра HD. Даведаемся, як клапоцяцца аб сваіх падначаленых кіраўнікі ў Бангкоку. Агучым праекты, што падрыхтаваў для вас телеканал «Беларусь-3», а напрыканцы павіншуем з узнагароды лаўрэатаў прэміі за духоўнае адраджэнне Юлію Быкаву і Яўгена Алейніка. І гэта далёка не ўсё, што мы падрыхтавалі для вас. Новы драматычны тэатр запрашае заўтра ўвечары на пастаноўку Сергея Кулікоўскага «Жанна». Спектакль створаны паводле п'есы сучаснага расійскага драматурга Ярослава Пуліновіча. Галоўная гераіня – сильная і паспяховая бізнес-лэдзі, якая ўзяла ад жыцця ўсё, апроч эмоцый і шчасця. «Жанна» – гэта шчыры спектакль, расказаны простай, пазнавальнай мовай, сумнымі і разам з тым вытанчанымі і смешнымі сцэнамі. Выразная гісторыя, якая стане блізкай самай рознай публіцы. А зараз ад нашых калег даведаемся, якія яшчэ культурныя падзеі адбываюцца гэтымі днямі ў нашай краіне. Расце цікавасць да скарбніцы мастацтваў Нацыянальнага мастацкага музея, які ўвайшоў у спіс самых багатых галерэй усходняй Еўропы. Ён адзначае маштабны юбілей 80 гадоў. У Беларусі гэта найстарэйшы збор жывапісу, скульптуры і графікі. У гады вайны з 3000 каштоўных экспанатаў не засталося фактычна нічога. У 50-е музей літаральна адкрыў другое дыханне. Сучасныя экспазіцыі фонды музея налічваюць больш за 30 000 твораў сусветнага мастацтва. У будучыні, акрамя галоўнага будынка, на карце Мінска з'явіцца цэлы музейны квартал. Мала хто ведае, але нацыянальны мастацкі абгрунтаваўся ў будынку на вуліцы Леніна толькі ў 57 годзе. Першае месцазнаходжанне тады яшчэ дзяржаўнай карціннай галерэі была вуліца Карла Маркса, 29. Цяпер гэта месца увекавечылі. Нават у тыя 30-е гады, предваенныя гады, все імкнуліся, каб займець музей свой у Беларусі. Гэта музей і дырэктар Міхалап і яго супрацоўнікі заклалі той фундамент, на якім сёння вырас нацыянальна-мастацкі музей, які сёння не проста пашыраецца, але ён і набывае, я б сказаў, такі еўрапейскі і сусветны ўзровень. У свой юбілейны год нацыянальны мастацкі гатовы здзіўляць. У планах выставачныя сюрпрызы і гучныя праекты для аматараў выяўленчага мастацтва. Арт-прастора запрашае паглядзець партрэты спявачкі Лідзі Русланавай, напісанай Шышкіным і Айвазоўскім, палотны беларускіх мастачак Раісы Кудрэвіч і Валер'яны Жоўтак. Таксама стартуе і маштабны праект. У музеі літаральна адкрыюць сапраўдныя. У 5 залах падрыхтаваныя рэстаўратарамі артэфакты, абразы і скульптуры. Тэатр HD завершыць першы зімовы месяц пастаноўкай пра караля Ліра і яго дачок. Гэты спектакль створаны на National Theatre Live. Апошняя вялікая шэкспіраўская роля і бенефіс Іэна Маккелена. Гэта не першы маккеленаўскі лір. У 2007-м ён сыграў манарха ў спектаклі каралеўскай шэкспіраўскай кампаніі, але бясспрэчна самы пранізлівы з двух. 30 студзеня ў кінатэатры «Цэнтральны» можна ўбачыць фільм-спектакль «Кароль Лір» Маккелен. У музеі гісторыі Гомеля адкрылася выстава Сергея Плыткевіча «Планета Беларусь». У увазе наведвальнікаў прадстаўлены экспанаты, якія размесціліся ў 2 залах. На першым паверсе сабраны фатаграфіі краіны з вышыні птушынага палёту. На другім – унікальныя здымкі жывой прыроды. Аўтар здзейсніў больш за 100 палётаў над Беларусю. У выніку былі створаны фотаальбомы «Нечаканая Беларусь» і «Планета Беларусь», якія дэманстраваліся не толькі ў нашай краіне, але і за яе межамі. Сёння Беларускі дзяржаўны педагагічны універсітэт імя Танка распачынае 54-й інтэрнацыянальны зорны паход па месцах баявой і працоўнай славы беларускага народа, што ладзіцца штогод з 1966-го. Сёлета мерапрыемства прысвечана 75-годдзю вызвалення нашай краіны ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. У паходзе возьмуць удзел студэнты БДПУ з Беларусі, Туркменістана, Расіі і Кітаю. Заўтра ў сталіцы ў межах юбілейнага тура з канцэртнай праграмай «Срэбраны век» выступіць народны артыст Расіі Олег Пагудзін.
Знаўца гісторыі музыкі, уладальнік тытула «Срэбраны голас Расіі», выкладчык Олег Пагодзін, лаўрэат шматлікіх фестываляў, уладальнік ганаровых узнагарод, у тым ліку царкоўна-грамадскага ордэна святога Аляксандра Неўскага. У яго рэпертуары творы самых розных жанраў. Рускі класічны раманс, народныя, лепшыя еўрапейскія песні, праграмы з твораў Вярцінскага, Акуджавы і многа іншае. Беларусь-3 працягвае знаёміць з гісторыяй і гісторыямі Нацыянальнага мастацкага музея Рэспублікі Беларусь. Як мянялася ўлада ў музеі? Ці праўда, што новы дырэктар хадзіў па нацыянальным з цвікамі і малатком? І чаму ў сярэдзіне 80-х для наведвальнікаў зачынілі палову музея? Пра ўсё гэта ў новым праекце тэлеканала «Беларусь-3», прымаркаваным да 80-годдзя Нацыянальнага мастацкага музея Рэспублікі Беларусь. Глядзіце «Дом, дзе жыве мастацтва». Фільм 5 заўтра ў 19:05. Галерэя адразу ж стала сапраўдным цэнтрам мастацкага жыцця, месцам сустрэч усіх мінскіх мастакоў. Іх тады было няшмат, чалавек 40. Тут заўжды ладзіліся творчыя вечарыны, пасядзелкі і самыя сапраўдныя святы. Прэм'еру спектакля «Спадары, таварышы і дамы» паводле п'есы Віктара Ляпіна рыхтуе Магілёўскі драмтэатр. Над пастаноўкай працуе рэжысёр, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Васіль Галец. Спектакль будзе складацца з маленькіх камедыйных замалёвак з жыцця самых звычайных людзей, што жывуць па суседстве. Песні для пастаноўкі напісаў паэт і кампазітар Аляксандр Баль. Прэм'ера запланавана на пачатак лютага. Заўтра на камернай сцэне Нацыянальнага акадэмічнага драмтэатра імя Якуба Коласа ў Віцебску монаспектакль «Незагойная рана», прэм'ера якога адбылася ў сакавіку 2017-го. Пастаноўка складаецца з 3 навел. Першая «Незагойная рана» паводле апавядання народнага пісьменніка Беларусі Васіля Быкова. У аснову другой «Момента морі» легла аднайменнае апавяданне Янкі Брыля, які адным з першых у беларускай літаратуры ўзняў тэму вогненных вёсак. Трэцяя балада пра смяротніка Владзіміра Караткевіча. У галоўнай ролі актрыса, вядучы майстар сцэны Зінаіда Гурбо. 26-я мінская міжнародная кніжная выстава «Кірмаш» пройдзе з 6 па 10 лютага пад слоганам «Больш, чым кнігі». Яна будзе прысвечана году малой радзімы і другім еўрапейскім гульням, а таксама юбілеям класікаў беларускай літаратуры і памятным гістарычным датам нашай краіны. Асноўныя падзеі, найбольш яскравыя мерапрыемствы кніжнага форуму па традыцыі пройдуць на цэнтральным стэндзе Міністэрства інфармацыі Беларусі. Асаблівую ўвагу наведвальнікаў прыцягне арыгінал кнігі Францыска Скарыны «Малая падарожная кніжыца» 1522 года выдання і друкарскі станок узору 16 стагоддзя. У Смаргоне вядуцца здымкі карціны пад рабочай назвай «Забытая вайна». Падзеі ў фільме адбываюцца падчас Першай сусветнай вайны. Акурат у той момант, калі па раёне праходзіла лінія фронту, а горад больш за 2 гады трымаў абарону. Рэжысёр і сцэнарыст праекта Алексей Туровіч. Першымі ўбачаць стужку жыхары сталіцы. А зараз прыспеў час звярнуцца да цікавых навінаў замежжа. Правесці працоўны дзень у офісе разам са сваім любімым сабакам дазваляюць у Бангкоку. Навошта гэта трэба ўладальнікам кампаніі, даведаемся з наступнага сюжэта. Працоўны дзень у звычайным офісе Бангкока, але ўсё ж ён адметны тым, што тут амаль на кожным стале прымасціўся сабачка. Браць хатніх улюбёнцаў на працу дазволіла ўладальніца ўстановы. Сабакі ствараюць нязмушаную атмасферу, дапамагаюць папоўніць сілы, калі мы стамляемся. Думаю, у такія моманты хатнія гадаванцы перадаюць людзям станоўчую энергію. Вядома, чацвяраногія сябры не толькі мірна адпачываюць, але і варушаць паперы, бегаць па кабінетах і заладзіць паўсюль. У гэтым офісе 20 такіх непаседаў. Уладальнікі некаторых іншых устаноў Бангкока таксама дазваляюць браць у офіс сабак. І такая тэндэнцыя расце. На думку кіраўнікоў, гэта можа прыцягнуць больш новых супрацоўнікаў і утрымаць тых, хто ўжо працуе. Навуковыя даследаванні таксама пацвярджаюць, што прысутнасць хатніх гадаванцаў на працы спрыяльна дзейнічае на людзей. Аднак ёсць тут і мінусы, паколькі некаторыя людзі пакутаюць ад алергіі. Белтэлерадыёкампанія працягвае прыём заявак на ўдзел у нацыянальным адборачным туры конкурсу песні Еўрабачання 2019. Заявка падаецца ў электронным выглядзе на сайце арганізатара да 31 студзеня ўключна. Фінал пройдзе не пазней за 8 сакавіка ў жывым эфіры.
Пераможца будзе вызначаны шляхам суммирования балаў, выстаўленых членамі прафесійнага журы. Нагадаем, што міжнародны конкурс песні Еўрабачання 2019 пройдзе ў маі у Тель-Авіве. Ён лічыць, што адпачыць ад музыкі немагчыма. Яна гучыць паўсюдна, амаль не сціхаючы. Таму час ад часу ён прагне паслухаць цішыню. Вось праграмы «Камертон» заўтра ў 23:15 заслужаны артыст Республики Беларусь Юрий Гильдюк. Там в левой руке, когда длинные пассажи идут, волны, помогай немножко правой, немножко, чуть-чуть, чтобы волна была, чтобы страсть была от левой руки. Нядаўна прайшла цырымонія ўзнагароджання лаўрэатаў прэміі за духоўнае адраджэнне. Мы сустрэліся з аўтарамі альбома «Куточак Беларусі» Юліяй Быкавай і Яўгенам Алейнікам, павіншавалі за ўзнагародай, пагаварылі пра тое, цяжка ці не пісаць пра радзіму і даведаліся аб грандыёзных планах у падтрымку альбома. Друзья, приветствуем вас и поздравляем с наградой. Не одна, а целый цикл песен о малой родине. К тому же действительно хитов, которые запоминаются и которые хочется напевать. Но легко ли находить новое внутри самой темы? Что ни говори, а достаточно популярной сегодня. Но это всегда, вы знаете, очень интересно приступать к такой работе, если это можно вообще сказать, работа, да, вот о творчестве. И думаешь, вот интересно, вот удастся мне вот что-то такое вспомнить, придумать, затронуть, о чем я еще не говорила. И вы знаете, каждый раз находится. Тема и отношения к земле, и отношения к своему дому, и отношения к своим близким, и отношения между людьми, и отношения к общечеловеческим вопросам. То есть тема малой родины, она и стала такой популярной именно потому, что она объединяет в себе очень много подтем. Юля, вы в прошлом врач. Как решились поменять судьбу, не будучи уверены в том, что ваше творчество будет востребовано? Никто не спрашивает, как вы решились поступать в мединститут 10 лет, исполняя народные песни до этого. А песни я писала еще будучи врачом. Единственное, почему перестала я работать на врачебной должности, это потому что мы создали свою группу «Аура» и начали сами исполнять некоторые свои песни. И уже с концертной деятельностью никак не совмещалась врачебная. Да, мне кажется, выбора как такового и не было. Оно все очень гармонично произошло. Гармонично, потому что я ушла в декрет, и мы начали выступать. И когда подошло время выходить из отпуска по уходу за ребенком, стало понятно, что выходить как-то уже не получается. У меня история началась и закончилась намного быстрее. Я прошел практику в Национальном банке, понял, что это вообще не мое, и продолжил заняться музыкой уже полностью, 100%. Свою аудиторию, своих поклонников знаете? Есть люди, действительно, которые приходят на каждый наш концерт. Может, даже с ними познакомиться. Просто есть такие люди, которые действительно вот каждый раз приходят и потом спрашивают, интересуются, когда следующий концерт, а где и так далее. Вы считаете главным достижением победу Алексея Жигалковича с песней вашего авторства на Евровидении? Но ведь у понятия «главное» есть и критерии. За последнее время произошло очень много такого, что становится в один ряд с этим музыкальным достижением. Появились такие хиты, как «Первый снег» Инны Афанасьевой, которая стала лучшей песней года 2013 года. В Молдове наша песня «Туюбери» Нелли Чобану стала самым популярным хитом за 10 лет. Мы написали проект «Куточак Беларуси», заглавная песня которого тоже бесспорно является одним из главных музыкальных достижений. Я бы еще, например, назвала бы песню «Затримай меня». До сих пор это одна из самых любимых, узнаваемых наших песен. Запоминаются не какие-то конкретные факты, не какие-то конкретные песни. Запоминается вот антураж вокруг всего этого. И вот самые яркие события, конечно, обычно связаны, ну, во-первых, с известными песнями, во-вторых, большими мероприятиями, ну и в-третьих, конечно, с успехом, который эта песня приносит. Я точно могу сказать, что песня «Синявокая» в исполнении Анатолия Ивановича Ермоленко и Вики Олешко наша самая успешная песня за последние 4 года. У меня ежедневно по 3-4 человека из разных уголков мира просят ее фонограмму, чтобы спеть. Я уже, наверное, под 100 фонограмм отправил людям в детские дома, в музыкальные школы, в Америку, во Францию, где только ее не любят. А раз она пошла, то это, естественно, самая яркая наше воспоминание. Премия за духовное возрождение. Мощный стимул к новым проектам? Я не могу представить более высокую награду и оценку за творческую деятельность у нас в стране. Это огромный стимул. Конечно, мы прекрасно понимаем, что это кредит доверия, который мы будем оправдывать, я очень надеюсь, еще много лет. В конце апреля во Дворце Республики состоится огромный концерт презентации альбома «Куточак Беларуси».
в котором выступят, я очень надеюсь, самые знаменитые артисты Республики Беларусь с нашими песнями. Это будет живое шоу, сыгранное 30 и даже более музыкантами. С шоу-балетом. С шоу-балетом, да. с контентом серьезным. То есть мы хотим сделать шоу мирового уровня, чтобы оно было экспортное. Спасибо вам, друзья, за ваши по-настоящему талантливые песни. Новых им наград и признаний. На сёння гэта ўсё. Глядзіце навіны культуры не толькі на тэлеканале Беларусь-3, але і на нашым YouTube-канале. Разам з намі будьце ў курсе самых значных падзей. До сустрэчы!